Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Ля мікрафона Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Антонія Тызенгауза. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Андрусь, прадстаўце, калі ласка, нашага сённяшняга гістарычнага героя. Сённяшні наш гістарычны герой – гэта Антоній Тызенгауз, чалавек, які сапраўды стварыў вялікую палітру ў нашай гісторыі, які быў рэфарматарам і які адначасова вельмі моцна займаўся эканомікай, культурай, палітыкай. Чалавек рознабаковы, можна сказаць, энцыклапедыст, практык, чаго, канешне, у нашай гісторыі не хапала, але разам з тым у яго ёсць моцныя, слабыя бакі. Гэта асоба вельмі цікавая. Дзе Антоній атрымаў адукацыю? Антоній Тызенгауз, ён вучыўся ў езуіцкім калегіуме ў Вільні. Ён атрымаў адукацыю такую падставовую і разам з тым ён вельмі шмат займаўся самаадукацыяй. Ён навучаўся ў самых розных еўрапейскіх выдатных мысляроў, вельмі шмат чытаў, і ён быў чалавекам, які фактычна вучыўся на практыцы. Ён заўсёды сам удзельнічаў у тых мерапрыемствах, якімі кіраваў і за якія быў адказны. Як апынуўся ў Гродна? Рэч у тым, што ён быў такім даволі блізкім сябрам эліты, ён адказваў за тыя ці іншыя пытанні, але самае галоўнае, што ён хацеў зрабіць нешта вялікае у самым цікавым месцы. Горадню ён лічыў каралеўскім горадам, і яна такім была з часоў Стэфана Баторыя, і ў 1760 годзе ён быў прызначаны туды кіраўніком каралеўскай эканоміі. Вось такім чынам ён апынуўся у горадні, і з гэтым горадам ён звязаў сваё жыццё, фактычна асноўную частку сваёй прафесійнай і практычнай дзейнасці. Раскажыце пра яго рэфарматарскую дзейнасць. Сама пачатку, што ён апынуўся уладальнікам ці кіраўніком усіх каралеўскіх эканоміяў у Вялікім княстве літоўскім. Ён быў чалавекам, які паставіў сабе за мэту рэфармаваць краіну і зрабіць яе моцнай еўрапейскай дзяржавай, таму што ён жыў з 1733 па 1785 год. Гэта час, калі Рэч Паспалітая занепадала, калі яна слабела праз унутраны бязлад, праз тое, што было вельмі сур'ёзная пагроза з вонкавага боку. Слабая эканоміка. Проста эканоміка яна была несучаснай. Гэты час прамысловага перавароту. У Англіі ўжо завяршалася індустрыяльная рэвалюцыя. І вось ён хацеў зрабіць нашу краіну падобнай да вялікіх еўрапейскіх дзяржаваў. І таму ён пачаў з эканомікі. Гарадзенскія мануфактуры, ён стварыў 20 мануфактураў, якія павінны былі вырабляць сукно, вырабы з металу. Ён павінен быў займацца таксама асабіста сельскай гаспадаркай. Вось вядомая шавельская эканомія, гэта тэрыторыя сучаснай Літвы, дзе ён зрабіў выдатныя прадпрыемствы па вырабе збожжа. Ён таксама займаўся культурай, вось знакамітая капэла Тызенгауза. Ён займаўся вайсковым выхаваннем, стварыў кадэцкі корпус у горадні. Ён займаўся сістэмай адукацыі. Ён стварыў вучэльню для падрыхтоўкі медыкаў, землямераў. Ён быў чалавекам, які займаўся тэатрам. І гэта ўсё на працягу невялікага перыяду часу, прыкладна каля 20 гадоў. Фактычна тое, што яму ўдалося зрабіць, гэта павінна было скрануць з мёртвай кропкі жыццё Рэчы Паспалітай. І тут, канешне, самай вялікай праблемай было тое, што у яго не было улады манарха. Ён не мог цалкам кіраваць усім, і таму ён быў абмежаваны ў гэтым. Але з іншага боку яму ўдалося даволі шмат. 3000 супрацоўнікаў мануфактураў, выхад на сусветныя рынкі і адначасова уздым культуры, уздым адукацыі, адначасова асветніцтва.
гарадзенская друкарня. Ну, фактычна ўсё, што было ў другой палове 17 стагоддзя, так ці інакш звязана з ягоным імем. З якімі знакамітымі будынкамі звязана ягонае імя? Першы гэта палац Тызенгауза. Ён, на жаль, не захаваўся, быў разбураны ў час Першай сусветнай вайны ў 1915 годзе. Але гэта быў адзін з найпрыгажэйшых будынкаў горадні. І другі будынак, які захаваўся, гэта тэатр Тызенгауза. Там, дзе рабіліся першыя пастановы, прэм'еры такіх еўрапейскіх спектакляў, самых найважнейшых. Вось гэты будынак ён захаваўся. Ёсць плошча Тызенгауза ў горадні, і там шэраг будынкаў якраз звязаны з ягоным імем. Гэта рэдкі выпадак, калі мы можам сказаць, што дзеячам 18 стагоддзя названа цэлая плошча ў абласным цэнтры. Зрабіце, калі ласка, агульную ацэнку ягонай дзейнасці. Ну, калі казаць пра агульную ацэнку, то тут ёсць два моманты. Першы момант – гэта ягоныя намеры. Намеры яго былі, безумоўна, прагрэсіўныя. Намеры, якія часткова рэалізаваліся. А другі момант – гэта практычнае іх увасабленне ў жыццё. І вось тут якраз узнікаюць розныя такія пытанні. Рэч у тым, што ён быў чалавекам, які мысліў вельмі глобальна. Ён лічыў, што калі стварыць мануфактуры, калі запрасіць на іх вялікую колькасць рабочых і калі забяспечыць іх працай, то гэта будзе само па сабе працаваць. І для гэтага ён набраў вялікія крэдыты. Кан'юнктура змянілася, і гэтыя мануфактуры апынуліся абцяжараныя даўгамі. І таму некаторыя з іх, шмат з іх нават, яны вымушаны былі проста закрыцца. З іншага боку, ён быў чалавекам, які інвеставаў у адукацыю. Адукацыя павінна быць прафесійнай. Калі медык, то прафесійны, калі землямер, то прафесійны, калі гандляр, то прафесійны. І вось гэта прафесійная адукацыя надоўга перажыла яго. То бок гэта было пытанне такога часу, будучага часу. Па сельскай гаспадарцы, безумоўна, ён ставіў на такую паншчыну. Фактычна ён лічыў, што сяляне яны будуць эфектыўна працаваць, нават калі яны будуць прыгоннымі. І ў гэтым сэнсе ён быў такім фізіякратам, і, безумоўна, на сённяшняга гледзяшча ён памыляўся. У некаторых пытаннях ён быў моцны, у некаторых пытаннях ён быў слабы. Але самая галоўная яго ацэнка, з майго гледзяшча, гэта тое, што ён спрабаваў, ён шукаў, ён не сядзеў на месцы. І ў гэтым сэнсе ён дае прыклад. Прыклад чалавека дзейснага, які нават у складанай сітуацыі не здаецца, не складае рукі і ідзе наперад. Тызенгаус ператварыў Гродна ў эканамічны і культурны цэнтр, які ўступаў па значэнні толькі Вільні. Антоні не ведаў адпачынку, спаў мала і рваў жылы. Дзякуючы яму ў горадзе пачалі працаваць дзяржаўныя установы, скарбовая камісія і трыбунал, задворны асэсарскі суд. Пры ім з'явілася першая на Беларусі перыядычнае выданне «Гарадзенская газета». На жаль, свой век Тызенгаус дажываў у беднасці і адзіноце. Словы Юльяна Нямцевіча сталі ўзнагародай гарадзенскаму рэфарматару. Быў гэта сапраўдны міністр, якога край наш патрабаваў. Быў гэта геній, якога пушча Літвы ўзрасціла. Я далучаюся, а вы?